У эфір падчас трансляцыі вайсковага параду ў Пекіне трапіла размова Пуціна і старшыні КНР Сі Цзіньпіна, у якой яны абмяркоўвалі працягласць тэрміну жыцця і нават магчымасць дасягнуць неўміручасці. Китайское телебачение вымусило агентство Reuters выдалить гэты фрагмент, але интернет усё памятае, пра што гавораць дыктатары. Пра тое, што цяпер людзі ў 70 гадоў лічацца маладымі, што хутка біятэхналогіі развіваюцца і што трансплантацыя органаў і ўсё гэта можа даваць чалавеку магчымасць працягваць сваё жыццё да самай неўміручасці. Ну, так сказаць, такі выпадак, калі ты не вельмі радуешся дасягненням сучаснай медыцыны, і каб зараз абмеркаваць, до нас онлайн долучается доктор Андрусь Беловешкин. Андрусь, вітаем! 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 Прыемна бачыць! Добрый дзень! Вітаю. Прыемна бачыць вас з часоў раніцы. Добрай раніцы. Я хотел сказать. Так, хотел сказать. Андрусь, калі ласка, як сучасная медыцына, якія сучасныя медычныя падыходы, там, я не ведаю, генетыка, стволавыя клеткі, генная тэрапія рэальна дазваляюць адтэрміноўваць старэнне і павялічваць наш час на зямлі? Існуюць ці яны увогуле? Я кажу са змешаным адчуваннем. З аднаго боку гэта прыемна, з іншага не. Агульны адказ не. То бок зараз мы не маем навукова даказаных тэхналогій, якія менавіта падаўжаюць максімальную працягласць жыцця. Існуюць шмат тэхналогій, якія дапамагаюць зменшыць смяротнасць, ратаваць людзей пры інсультах, пры інфарктах, перасаджваць органы, калі яны адмовілі. Але гэта, як гэта сказаць, гэта не павелічэнне максімальнай працягласці жыцця. Гэта зніжэнне смяротнасці. Таму гэта крыху іншыя рэчы. І перасадка, замена старой ныркі на здаровую нырку, хутчэй за ўсё скароціць жыццё, а не працягне яго, таму што пасля перасадкі органаў чалавек вымушаны піць імунасупрэсанты, каб не было адтаржэння гэтых органаў, якія вельмі негатыўна ўплываюць на агульнае здароўе і на працягласць жыцця. Але ж ёсць такія амаладжальныя працэдуры, іх ужо з маладосці некаторыя робяць, там нейкія кропельніцы, нейкія там нешта колюць сабе, нешта там у крыасауну і ў гэтыя з такім ціскам нейкія баракамеры, ўсё гэта ёсць. Ці дасяжна гэта ў, напрыклад, Беларусі, Расіі і Кітаі, дзе вось гэтыя дыктатары абмяркоўвалі, і ці, мабыць, ёсць яшчэ нейкія тэхналогіі, якія, як гэты Хайлі Бібер і нейкія Дженніфер Лопес таксама сабе робяць і выглядаюць, калі шчыра, вельмі добра і, мабыць, сабе адчуваюць. Мабыць, гэта дасяжна дыктатарам? Добрае пытанне. Увогуле пачну з таго, што, напэўна, мара пра бессмерці – гэта першая мара чалавецтва, пачынаючы там з Гільгамеша. І калі казаць пра Кітай, гэта была абсесія, бадай, большасці кітайскіх імператараў. І гістарычна мы ведаем, што не менш за 5 імператараў памерлі на працягу тысячагоддзяў за спроб працягнуць сваё жыццё. Нават той самы вядомы Цинь Шухуандзі, ён атруціўся ртуццю, супер жорсткі імператар, там, забойца, які менавіта спрабаваў працягнуць жыццё, жыць бессмяротна. І разумееце, у чым перавага яго прыдворных лекараў? Можна абяцаць імператару што заўгодна, пакуль імператар жывы, але калі імператар памёр, дык ты нібыта ўжо і няма перад кім несці адказнасць. Таму гэта даволі іранічная гісторыя. А вось глядзі, калі чалавек фізічна амалоджаны з дапамогай тых самых медычных тэхналогіяў, трансплантацыя органаў, рэгенератыўная медыцына, але вось мозг застаецца стары. Як гэта ўплывае на когнітыўныя функцыі, памяць, свядомасць? То бок, напрыклад, зараз у Лукашэнкі галава трасецца, з ім нешта зрабілі, галава перастала трасціся, але ж што ўнутры ў галаве адбываецца? Гэта ж немагчыма змяніць, мне б так падаецца. Мозг старэе і старэе. Цалкам слушная заўвага. Сапраўды, нават калі б мы гіпатэтычна абнавілі там нейкія органы, што пакуль што немагчыма, нервовыя клеткі немагчыма абнавіць. Гэта тыя ж самыя нервовыя клеткі, якія ў нас былі практычна пасля нараджэння, яны старэюць. І самае небяспечнае, што старэюць хутчэй за ўсё менавіта прэфрантальная кара, якая адказвае за самакантроль, за
аналіз доўгатэрміновых наступстваў таго, што мы робім. І менавіта тут небяспечны міф. Многія думаюць, што з узростам людзі становяцца больш спакайнейшыя, больш нібыта такі мудры стары чалавек. Але насамрэч даследаванні паказваюць іншае. Людзі, схільныя да сацыяпатыі, беспакараныя, яны становяцца з узростам усё больш агрэсіўныя, усё больш растарможаныя, усё менш адказныя за свае дзеянні. Таму старэнне чалавека ва ўладзе гэта ўвогуле, я б сказаў, вельмі небяспечна і вельмі драматычна ўплывае на ўсе якасці яго рашэнняў. То больш, чым старэйшыны становяцца, тым больш злога, тым больш імпульсіўных рашэнняў мы можам ад іх чакаць. Так кажа навука. А ці можам мы, напрыклад, уявіць, што яны займаюцца тым, чым вы рэкамендуеце, напрыклад, у сваіх сацыяльных сетках для нейрапластычнасці мозгу, робяць нейкія практыкаванні, красворды разгадваюць, нейкія там маляванкі, нейкія мелкая вось гэтая маторыка, то бок, што гэтыя людзі разумеюць, што яны будуць сталець і старэць, і што яны там недзе развіваюць свой мозг нейкімі практыкаваннямі, як рэкамендуюць медыкі. Я думаю, калі мы кажам пра такую сапраўдную трэніроўку мозга, як медытацыя, напрыклад, дык увогуле ўвесь канцэпт медытацыі, ён заснаваны на тым, каб развіваць дабрату да сабе і навакольных, усведамленасць сваіх дзеянняў, любоў да сабе і навакольных, спачуванне. Вось гэта трэніроўка мозга, і этычныя аспекты, напрыклад, медытацыі, яны неадрыўны ад самой гэтай нейралагічнай практыкі. І тут можна вельмі проста сказаць, што вось гэтыя, калі мы кажам, злыя дэструктыўныя эмоцыі, як, напрыклад, там гнеў ці нешта яшчэ, гэта ўсё спрыяе хутчэйшаму старэнню і мозга. Мозг становіцца больш імпульсіўным, калі працуе толькі міндаліна, а не прэфрантальная кара, ціск падвышаецца, адрэналіну больш, сістэмнага запалення больш. То бок нянавісць і гнеў яны вельмі пастараюць старэнне. І паглядзіце на доўгажыхароў. Адзін сакрэт іх доўгажыхарства тым, што гэта звычайна вельмі весёлыя, вельмі спакойныя людзі, якія мала спажываюць навін, ні на кога не злуюцца, дбаюць пра сабе і жывуць у сваё задавальненне. Знайдзіце хоць аднога доўгажыхара за 100 плюс гадоў, які будзе некага ненавідзець, ці будзе нейкім такім менавіта злым дрэнным чалавекам. Гатоў паспрачацца, вы такіх не бачылі. Добра, пра дбанне пра сабе, а якія аперацыі, працэдуры, я не ведаю, што там яшчэ, або медычнае ўмяшанне ўжо нават зараз рэальна прымяняць дзеля амаладжэння і даўгалецця? І з якога ўзросту варта рабіць? Тут ёсць дзве такіх працэдуры. Першая, менавіта сфокусавацца на тым, каб не памерці раней ад тых захворванняў, якія нам сапраўды пагражаюць. То бок для нас тут такіх 4 такіх небяспекі галоўныя. Гэта першая, сардэчна-сасудзістыя хваробы. То бок дбаць пра сваё сэрца, сасуды, халестэрын, бляшкі. Па-другое, гэта цукровы дыябет і метабалізм. Па-трэцяе, гэта прафілактыка раку перажыць. І калі вы перажылі сардэчна-сасудзістае захворванне, дыябет, тады вам ужо, напэўна, там 70+, і рак, і перажылі нават рак, тады падбіраецца апошні такі небяспека, гэта дэмэнцыя. І калі вы перажылі дэмэнцыю, наперадзе толькі радаснае і паспяховае старэнне. І там ужо варта прымаць іншую групу працэдур. Зараз гэта эксперыментальныя метады, напрыклад, накіраваныя на амалажэнне клетак праз эпігенетычны адкат клетак. То бок, у чым ідэя? Ідэя ў тым, што старэнне, яно не з'яўляецца паломкай нейкага аднаго механізму. Гэта нібыта нарастанне хаосу, нарастанне такога шуму ў клетачных сігналах, ад якога ўсе клетачныя працэсы робяцца менш эфектыўнымі, маюць больш памылак і гэтак далей. І таму так цяжка працягнуць жыццё. Як ва ўсіх клетках арганізма адначасова адрамантаваць тысячы розных паломак рознай прыроды. І гэта сапраўды вельмі цяжка зрабіць. Таму менавіта старэнне, оно больш нават не біялагічнае, оно больш фізічны працэс мае. Вось уяўляеце, напрыклад, калі кісларод акісляе ДНК, акісляе, напрыклад, калаген, акісляе гэтыя малекулы, у нас у целе проста няма такіх ферментаў,
якія умеюць рамантаваць вось гэтыя, як гэта сказаць, гэтыя пашкоджаныя малекулы. І таму яны проста некантралюема накопліваюцца в целе, і нам патрэбна нейкая сапраўды прарыўная тэхналогія, нейкія клетачныя нанаробаты, якія ўмеюць менавіта рамантаваць асобныя малекулы і гэтак далей. Адразу скажу, што піць калаген тут ніяк не спрацуе, лепш паберагчы яго з маладосці.